Сябры, вы на канале «Будь Беларусь», с вами Микита Бялевич, Лиза Ветрова, и мы у Гданьску. Тут может возникнуть питание, что ж мы тут робим, кроме того, как насолоджуемся прихожостью. Ну, по-перше, мы насолоджуемся прихожостью, а по-другое, мы наресте с вами, сябры, доехали до мора. Это, мне подается, правда, белорусская мара. И можно просто взять такси, трамвайчик и доехать наресте до мора. А можно пройтись сразу весь этот исторический центр, поглядеть на белорусский след, белорусские местины, показать их вам и уже потом поглядеть на закат. Так, тому насолоджуйтесь разом с нами, а мы... Полетели! А мы на море уже съездили. Да. Так, мы еще не были на море, мы уже были. Курорт, плюс 15, когда плавки не взял. Ах-ха-ха. Подавалася б Гданьск, досить далеко от знакомой нам Беларуси, и что тут можно белорусских знайсти, але только мы почали наш шпацир, и одразу нас сустракая вельми цікавая штука, это брама, подобно быцам бы на вострую браму у Вильни, але она досить плоская, из вострой брамы никак не связана, зато на ее есть три гербы, два из каких нам цікавые. Да, это высокая брама, она не была уваходом у город, як у Вильни, але и сапраўды на гербы варто звернуть нашу увагу, потому что герпики по центру. Гэта польскі герб, але ў ім у цэнтры герб па-нятоўскаму Станіславу, а ён з-пад Берасця, і гэта быў апошні кароль Рэчы Паспалітай. Да яго ставіцца можна па-рознаму, як вы да яго ставіцеся, дарэчы, напішыце ў каментарыях, будзе вельмі цікава. І герб, які знаходзіцца збоку ад яго, гэта герб прускі, але то там цікава, можна заўважыць, калі прыглядзецца, што з прускага арла власць некая рука з мячом. Таму што там герб пагоні. Вось так, просто налеплены за прускім арлом стаіць наша старажытная пагоня. Хто за прускім арлом? Вершнік. Вау. Адчмурець. Так, заходзіш і адразу бачна, што гэта вось яна, галоўная. Вось гэта вуліца. Галоўная турыстычная вуліца, вось яна. Мне падаецца, толькі дзеля таго, каб пабачыць гэтую вуліцу, ўжо варта прыехаць у Гданьск. Я калі першы раз прыехаў, ну, я то ўжо, ну, магу прызнаць, я тут другі раз. Но я першы раз прыехаў, я просто пасыпаўся, калі гэта пабачыў. Таму што я спачатку, ну, я прыехаў у Гданьск, трэба на мора. І я адразу, всё, першы трамвай, чум-чум, мора, я кайфанул. А потом што-то я там сустракаўся з сябрамі, які тут ўжо пераехалі нейкі час. И меня ведут по этой улице. Горят лихтары, вечер, люди ходят, какие-то быцем бы ярмарки. И я это думаю, что это? Да, речи, про пошуки белорусского у Гданьскую я нечто быцем бы чул, читал, где-то бачу, про вот этот будиночек ружовенький. Так, ты маеш рацыю, таму што ў міжваенны час, ну, Гданьск быў настолькі вольны, што тут нават была савецкае консульства, і беларусы прыязджалі сюды з Беларусі абмяркоўваць лёс сваёй бацькаўшчыны і ўвогуле будучыню Беларусі тут у Гданьску. Таму гэты будынак сапраўды звязаны з Беларусі. Цікава, колькі зараз беларусы там абмяркоўваюць лёс бацькаўшчыны сваёй? Добрае пытанне, Мікіта. Пакінем гэта на потым. Што гэта за такі велічэзны будынак? Гэта ратуша, касцёл? Гэта Біг Бен. Мы ў Лондоне. Але калі сур'ёзна, гэта ратуша, і яна агромністая. Можа падацца, што быцам бы не, але насамрэч на 70 метраў, я пачытаў. І наверсе, просто што она вялікая, наверсе падаецца, што стаіць маленькі залаты чалавечак, там што-то не бачна. Але насамрэч гэты маленькі чалавечак, насамрэч вельмі вялікі чалавек.
Гэта тая песня, пра якую ты мне распавядаў. Я расказываю, да. Там не просто пум-пум 12 гадзін, там прям вот типа механизм заводится и звонит, звонит. Я спадзяюся, что они не будут заменять нам нашему спичу. Там стоит человек. Ну, несоправданный. Статуя, фигура. И он подается маленьким, але на самом деле он 3 метры в вышиню, вот эта вот фигура. И это, насколько я ведаю, Жигемонт, 2 август, типа нашему жнивень. По-бобруйскому. Класно, ты сказав. До речі, Жігімонт, 2 август, ён, чому ми ведаем про його білоруси увогулі? Тому що ён ажаніўся на Барбары Радзівіл. Гэта зараз ми ведаем як чорная пананя свіжа. І менавіта за Жігімонта 2 августа привід Барбары з'явився у Нясвіжскім замку. Тому що там така історія була, карасей. Ён яе закахаўся, закахаўся. І вось, карацей, яго мама вельмі не ўзлюбіла Барбару, тому што за яе ён развёўся, гэта складана, ён же ж кароль, разумееш? І яна атруціла яе. Барбара Радзівіл, яна вельмі прыгожая была жанчына, ён яе вельмі моцна закахаўся, і ён выклікаў яе прывід. І у чым быў сэнс, што да прывіда нельга было дакранацца, яго папярэдзілі. А ён дакрануўся. А ён дакрануўся. Ён не ўмер, але прывід застаўся ў Нясвіжы і дагэтуль кажуць, што там па замку гуляе. Барбара. Да, Барбара. А Жігімонт тут стаіць. А Жігімонт чакае. Да, да, чакае. Трошачкі не там ён стаіць. О, глядзі, твары-то знаёмыя. Як бы скарына, а жанчынка-то падобная на Барбару Радзівіл. Ну, як Барбара Радзівіл выглядае, я не ўпэўнены, а вось гэты профіль, вось гэты нос, я быццам бы шмат разоў уже бачу. І мне падаецца, я магу ведаць, з чым это можа быць звязана. Давай. Якая гісторія з Гданьскім увогуле? Ён, вось гэты цэнтр, як ты можаш заўважыць, ён весь такі прыгожы, расфарбаваны, все ці барельефы, шыльды. І, ну, бачна, што за ім сочыць. Але насамрэч, гэта ўсё досыць свежа зробленыя рэчы. Бо пасля другой сусветнай, вось гэты цэнтр, то бок, пока Гданьск быў немецкай часткай, яго моцна не краналі, не бамбілі. Але калі прыйшла вызваленчая чырвоная армія, вельмі моцна пацерпел цэнтр Гданьска, асабліва гэта вось гістарычная частка. І прыйшлося яго аднаўляць, вось весь гэты цэнтр літаральна, ну, не ведаю, з руінаў. І было запрошана вельмі шмат розных мастакоў, архітэктараў з усёй там часткі Польшы, з там былых крэсаў сходніх, што з'яўляецца зараз частка Беларусі. Так, і таму магчыма вось гэтыя архітэктары, мастакі, якія прыехалі аднаўляць, адбудоўваць Гданьск, рашылі нешта свае матывы нейкія дадаць. Это як подпіс такі. Крышачку, да. Быцем бы, оно как бы матывы-то польскія, ну вось профіль беларускага. Так, ну, крыш, а хто заўважыць, ніхто. Прыгожа, прыгожа. А вось пройдуць какія-нибудь праз 80, праз 90 год беларусы заўважыць, прыемна. Прыемна, прыемна, сапраўды. Адсылачку злавілі. А так гэта ці не так, ніхто ўжо дакладна не скажа. А падобнае. Можна падумаць, што гэта проста мужычок. Ну, раптам, ты ходзіш, думаеш, што это мужычок, а это карасень Нептун. Што цікава, як пра яго ведаю, стары фонтан, вот, блін, там з нейкіх 16-х, 17-х стагоддзяў, і нават он перажыў вайну, бо падчас нямецкай акупацыі яго схавалі. Потым падчас там што я калі вярнулася на савецкі звяз, што яго вярнулі, карацей, ён вось прям вось амаль так, так і быў. Быў. Вось прям у першым зданым выглядзе. Адзінае, што на ім новага, гэта ракушачка, якая прыкрывае ягоныя цікавосткі. Вось. І Цэнзура. Напэўна, гэта можа па савецкім часам з'явілася, не магу дакладна сказаць. І што цікава, это не першая ракушка. На ім, таму што быццам бы было ў студэнтаў мясцовых нейкі такі вось чэлендж, калі там скончывалі навучальны год, і што забрацца туды п'янымі, атарваць эту ракушку, ну я не ведаю, таму што прыкольна, можа цікава. Я, і вось зараз яна такім прям балтом скручаная. А я думаю, што гэта там тырчыць такое з-пад ракушкі. А гэта цвік, якім яна проста замацаваная. Канешне. Ці
цікавий будинок. Зараз ми проходимо. Подається, йон нічим такий для незначений, але насамреч тут містилося білоруське товариство у другої середині 20-го стагоддя. І нельга було, каб у Польщі було шмат білоруських товариств. Уже було у Білостоку, тому тут якби містився філіал білоруського товариства. Ось так вони придумали. Вишик. Вельми цікаво. Я ще чув, що вони любили збиратися, ось бицем би, у гэтай кавярні-кухарні, попіць там гарбаточку, покайфаваць, я не ведаю, памірковаць свої справи нейкі палітычныя, гістарычныя. Што цікава, што зараз у гэтым будынку інстытут культуры, і дагэтуль ён дазваляе розным дыаспарам, у тым ліку беларускім, праваць свої мерапрыемствы, таму, калі будзеце ў Гданьску, паглядзіце афішу, можа раптам нарвецеся на нейкую сустрэчу з беларускім паэтам. Як варыянт. А мы рушым далей? Паліцелі. Ось бачиш, як ти домик з плющом. Ось йон мені нагадує Бобруйськ. Ну я просто... Ось бачиш, тепер і ти повсюль бачиш Бобруйськ. Саме яскраве, просто що для мене було у Бобруйську. Плющ? Серйозно? Я просто вельми люблю, коли плющ оплятає дом. Зрозуміло, Бобруйці будуємо класний історичний центр, Бобруйську крепость, костьоли, синагоги, Лізаветрова. Ну Бобруйську та плющ. Пам'ятаю плющу Бобруйську. Ну там файно ж. Бачу плющ, згадую Бобруйськ. А ще ми знайшли поштовочний вигляд Гданьську зараз, місце, яке є на кожній поштовці, ну, за нами. Можете скринять і досилати собрам, я не ведаю. Тут ще вельми цікаво, що отримлюється водою, каналом ділять, якби сам би Гданьськ на старі і такі більш нові, сучасні, модерні застройки. Ну, ось може бути. Що цікаво, ось гэта частка, вона називається ще Востроу Букінга. Ну, це не справжня назва, це у народі так місцеві поляки Гданьчук. Чане жартліва його називають, бо велика частка домов тут, яна якби не з'являється приватною майомостю, в сенсі тут не живуть люди як дома, ось просто мой дом, я тут живу. Це все апартаменти, хостели, готелі, кафешки і все остатнє, тому це якби вельми таке, я не ведаю, туристичне місце, ось такі, в острову Букінг. Хоча раніше, напевно, тут жили люди і кайфували. А пойдемо далі. Пошли. На цікаву вулочку. О, это, как я разумею, некие фотки старого Гданьска. Да, гляди, это старый Гданьск. Ты чуешь, ремонт иде. Ага. И, вероятно, что-то вот этого и ремонтуется. Ну, это прям познавальный круг. А, это и есть тот кран, про який ты мне рассказывал, який зараз ремонтуется. Вон, и что, дякуючи ему, разгружали корабли, які сюди приплывали. Ага. Прихожусь? Прихожусь, так. І файно, що він заховався, бо на фото здимок 1960-го року, ну, він усе ще заховався. Реставрують його. Реставрують. Мікіта, Мікіта, ти чуєш? Чуєш? Є бриз, вітер. Мікіта, це годна музика. Это годная музыка, а все чему? Потому что побач водичка. Водичка это часто что? Это часто река. Реки какие бывают, например? Бывает Свислач, бывает Березин, бывает Неман. Неман не только река, Неман. Это еще и псевдоним одного цікавого, досить популярных польского музыки белорусского походжения. Какая история? Чеслав Вибрицкий, народившийся у Шучинщине у 50-х годах, семья его наявось переехала у Гданьск. Якраз де він поступив у музичну школу і почав робити музику. І видав наприкінці 60-х свій бенгер, хіт «Дивний світ», який я вам пропоную зараз послухати у білоруському перекладі, бо це був вельми популярний трек, перекладали на усі мови світу, але по-білоруську вона щось саме родненьке. Так, слухаємо. Чекайте. Цікаво, що це все ще частка міста, якби вельми водна. Це вулиця Моряцька, і ось як розумію, ця частка міста, вона все ще збудована на сваях, на воді.
Тады лагічная канструкцыя, бо вось гэтая камяная галава падавалася б, што гэта, а гэта не проста вадастокі, а вось праз іх выцякае вадзічка ўніз, і мне вельмі падабаецца назва, гэта рыгачы. Я не прыдумала гэтую назву, яна сапраўды існуе па-польску, і вельмі файна, што яны вось аднавілі і захавалі іх, таму што супер класна выглядае. Гэта ж цмок, гэта ж Лепельскі. Лепельскі цмок Лепельскі. Тут. Шкада, што не дождж, так бы пабачылі, як вадзічка выцякае. Эх, шкада, што не дождж, а сонца, блін, вось как вот так не пашчасціла. Хацелось бы вось паглядзець, а не атрымаецца. І яшчэ што цікавае, вось на гэтай вуліцы зараз будзе бачна, як я ўжо казаў, аднаўлялі горад вось у 50-х-60-х, ён быў вельмі разбомблены, і яны спрабавалі зрабіць усё, як было ў даваенны час, але са сваімі нейкімі маленькімі ўнёскамі, са сваімі прыкольчыкамі, подпісамі. І зараз вось будзе добра бачна на брэльефе, да якога мы падойдзем. То бок, з аднаго боку, можна падумаць, што гэта проста, ну, жанчына, нейкая, быццам бы, багіня там палявання, вось яна з лукам лежыць, але 50-60-е гады. Это ўжо пачынаецца касмічная тэматыка, актыўна развівацца, там спадарожнікі запускаюцца. І мясцовы вот мастакі, якія гэта рабілі, рашылі свой унёсак таксама ўнесці, калі ты заўважаеш, вось там на месяцы стаіць лунаходзік. От, это файна. Дарэчы, што вось цікава, што ў пэўны момант на гэтай вуліцы арыстакратыі ўжо стала жыць немодна. Яны пачалі пераязджаць у загарадныя сядзібы. І тут на іх месца прыехалі купцы. І вось мы бачым, што справа працягваецца. Тут таксама ўсё яшчэ таргуюць бурштынам. І, блін, ну гэта файна такая, да? Перапляценне спадчыны і сучаснасці. Бурштын, Ліза, гэта, канешна, вельмі крута. А яшчэ вельмі крута, это смачна, павегана, паесці у класным культурным беларускім месцы. Назва табе, напэўна, будзе знаёмая, але пакуль ніякіх чаканняў не будуй, мы ідзем есці ў карму. Вы, напэўна, памятаеце выпуск «Будзь Беларусь з Варшавы» мінулы, калі не памятаеце, то вось паглядзіце, абнавіце. І там таксама была варшавская карма, беларускі бар. І гэта таксама карма, это тая ж самая сетка, але у вас будзе зараз зусім іншае ўражанне, бо Гданьск горад іншы і карма ў Гданьску іншая. Прашу. Я з нечаканнем. Дякую. Да, ну, это зусім іншая карма. Тут зрабілі беларусы, беларускі бар і беларускую дзвіжуху. Баліць. І гэта супер круто, таму што тут не толькі беларускія тусы розныя, імпрэзы, музычна, ну, тут жыве, вось яна, беларуская культура Гданьску жыве ўжо тут. Нават, калі раптам уявіць, што вас не цікавіць культурныя какія-то дзвіжухі, канцэрты, выставы, і вы, ну, проста іншага роду чалавека, то нармальна, варта хаця бы зайсці ў дзень у карму, ну, на супчык. Таму што гэты суп, гэты борщ, гэта... Ну, это магія. Это смакоцце мені. Я бы хотел вось, каб вот перадаць вам вот гэтага борщаца в камеру, але, ну, это нічога не значыць, пока вы сюда не прыедзеце і не пакаштуеце. Культу з вамі толькі вы і я. Я падзялюся з вамі маленечкім сакрэтам. Я не ведаю, як атрымалася, але я страшна закаханы ва ўсю гэту марскую тэматыку. Я ніколі не жыў на моры, я з Бабруйска, але я бачу маяк, і ў мяне замірае сэрца. Я бачу вось гэтыя краны, і я просто лаўлю нейкі вялікі кайф. І зараз таксама я вельмі узбударажаны. А што будзе на моры са мной, я не ўяўляю яшчэ. Thank you.
Ще у 20-му стагодзі, у другой палове, нельга было у Польшчы регістраваць некалькі беларускіх таварыстваў, было одно, і вось у Гданьску быў філіял. Але зараз справы значна лепей, і таму я не выпадкова сустрэлася з Раманом, таму што ён мае дачыненне да беларускага таварыства «Хатка», і вось распавядзі пра сябе больш падрабязна. Я намеснік старшыні беларускага культурнага таварыства «Хатка» ў Гданьску. Калісьці мы былі часткай філіялам беларускага грамадскага таварыства сядзібы Беластоку. І ў 1992 годзе паўстала беларускае культурнае таварыства «Хатка» ў Гданьску. І мы сёлета святкуем 30-годзе нашай дзейнасці. Што вы ладзіце, менавіта, што вы робіце? Які тут вось беларускі варушняк? Сапраўды шмат што адбываецца. Адбываецца ў Гданьску, адбываецца ў Сопаце. Гэта і беларускія народныя танцы, гэта і канцэрты беларускіх выканаўцаў, і літаратурныя сустрэчы. У нас адбываюцца майстар-класы па беларускім народным строю, па шыцці строю. Ой. Гэта і спеўныя нейкія колы, майстар-класы па народных спевах. Не ведаю, якія менавіта вам зараз цікавосткі і прыгажосці паказвае Ліза, але мне нават вось тут у гэтым раёнчыку вельмі прыемна, вельмі камфортна, такі беларускі класны дворык. Але акрамя таго, што гэта спальнік і такі кантраст з цэнтрам гэтым марскім гданьскім, тут ёсць яшчэ вось гэты дух мастацкі Гданьска. У гэтым спальніку на дзясятках сцен было зроблена дзясяткі розных муралаў. Яны ўсе розныя ад розных аўтараў, але адзін з іх, я ведаю дакладна, зрабіў беларус. І зараз мы іх знойдзем. І вось мы зараз падыходзім, мы не проста так выбралі гэтае месца для сустрэчы і для размовы, таму што мы зараз падыходзім да камяня, які тут усталяваны не без дапамогі тым ліку і вашага таварыства. Гэта камень у гонар Янкі Купалы. Ще такая цікавая ремарка. Янка Купалы ж ніколі не быў у Гданьску. Янка Купалы ніколі не быў у Гданьску, але тут ёсць вуліца Купалы. Так, і да, вось назвы гэтай вуліцы прывязалі месца і ідэю стварэння гэтага мемарыяльнага каменя. Я асабіста быў на адкрыцці ў 2007 годзе, гэта было вельмі цікавае для нас, для людзей, якія былі в той момент трошачкі дарваны ад Беларусі, ўсё ж такі трошкі далёка адсюль да нашых родных мясцін. Вось ён той самы камень, і я тут бачу, мне сняцца сны аб Беларусі, чаму менавіта гэты радок? Гэты радок, частка гэтага радка надалей актуальная, таму я думаю, што менавіта яго абралі нашыя старэйшыя беларусы, калі стваралі гэты камень. Самі не можам забыць і другім таксама не дадзім. Добры дэвіз, дзякуй. Район сапраўды вельмі вялікі, і амаль на кожным будынку тут нейкі мурал, таму сярод гэтай сотні муралаў знайсці адзін беларускі было бы досыць складана проста так, таму я прагугліў. І Google мне сказаў, што вось гэты мурал за маёй спіной якраз зрабіў беларус Андрэй Кейдэтэйл на ў нейкім фестывалі 2014 годзе разам са сваёй жонкай вось была зроблена гэта работа. Што цікава, там выяўлена жанчына, вядзьмарка, якая пры дапамозе нейкіх сваіх чараў спрабуе атрымаць гіпнатычны кантроль над мужчынамі ці над мужчынам. Таму вось глядзіце асцярожна, асабліва мужчына, каб не трапіць пад гіпнатычны кантроль. І я, напэўна, пайду ўжо да Лізы, каб тут надоўга не застацца. Слухай, ты мне вось скажы, а як табе таварыства «Хатка» на кантрасте з «Кармай», напрыклад? Ну, гэта такая, да, гэта крыху розная культура, адна такая больш гістарычная, адна больш сучасная, але тым не менш, гэта наша беларуская культура, гэта наш беларускі двіж, які ладзіцца тут у Гданьску, ну, і гэта супер класна адчуваць, таму што падавалася б так, горад далёка ад Беларусі. А я вось зараз зразумеў, што гэта ні разу не дзіўна, што беларусы Гданьска знайшлі вось сваім месцам шматлікі, таму што вольны горад Гданьск і такі вольны беларускі народ. Як бы, ну, для мяне не дзіўна, што яны вось знайшлі адзін аднаго. Гэта так.
Так, Ліза, зараз я знайду Аугуста Жигімонта. І кав зрозуміє, що там від його залишилося там на версі. Блін, ну отсюда він ще менше виглядає. Ти навівся на його? Навівся, да. Я хотів би ще подзумити, поглядзі, але він зовсім далекий. Ой. Золотая фігурка, це йон. Да. Угу. Ну, ніяк ведеш усе ровно. Познаєш риси твару? Маленечки зусім. Навіть та статуя, яка була першасна на ратуші на гэтай, яна войну не пережила, знайшли тільки рештки плаща його, і тому це цілком відновлена там у 20-му стагодзі. Вона цілком золотая, типу золочена? Ось це я не скажу тобі, Лізі. Я думаю, що була б вона цілком золотая, вона б там недовго стояла. Хоча, може, це я по собі мірую, да? Може, тут люди зусім інші. Пі-пі-пі-пі, скончилися гроші у этом. Ну і ладно. Продлівати будеш? Ні. Ну і добре. Пішли тоді. Ось, окрім того, що це глядна вельми класна плюсовка, поглядіть на город, на увесь, як можеш зауважити, тут ще залишилися такі цегляні кавалки, ніякі фортифікації різних крепостей, і вони досить старі, ось на гэтым написано 1872, але быцем бы некаторы час з їх ще наполеонівських часов. Я ось на гэта, коли поглядзеў перший раз, мне стало так сумно, менавіта... Пам'ятаєш Бобруйську крепость? Безумовно, я пам'ятаю. Там, де ти замарала крихи свої білі кроси. І ось мені сумно від того, що, блін, чому у Бобруйську нельга зробити ніяк так? Зробити ніякого парка, щось ти ось, каб пройстися, каб був музейчик, каб було чистенько, каб ресторація унізі, каб люди ходили і дихали, тому що там, ну ти пам'ятаєш. Я пам'ятаю, мені прийшлося перефарбовувати мої кросовки, бо я відмити їх не змогла після Бобруйську. Ну, тому що це ж класна спадщина, це ось хочеться, каб мага більше людей могли туди трапити і насолодитися її. Цілком з тобою згодна, але що ще цікаве, побач з гэтай аглядної пляцовкою є ще могілки, де відносно недавно знайшли могілку Лукаша Дзекуць Малея. Гэта беларускі святар і перакладчык. І ось про його почали там дослідуватися, більш дознаватися, і виявилося, що ён перекладав Біблію на беларускую мову. Бо раніше лічилося, що гэта робив Антон Луцкевич. Я вельмі люблю Антона Луцкевича. Але оказалося, що Антон Луцкевич тільки допомагав, редагував. Ось. І так само файно, що тут є білоруси. До речі, осторожненько. З білоруського товариства «Хатка», ось, з представником якого я зустракалася, і вони допомогли відшукати цю інформацію. І ось таким чином принамсі тут берегуть нашу спадщину, зберігають нашу ось білоруську історію, і це супер файно. А ми з тобою далі рушимо до моря, Микита. Да. Я тільки на там. Пішли. Ведеш, Ліза, як Богданович писав? Давай. Коли знайдуть моє нехитре писання, про гэтае жыццё, надзеі, справаванне, так мора у Гданьску я чуваў, прымчыць вадой, бутэльку к берагу, аблітую смалой, усю ў дробных ракаўках, у ціне, не замала, яна была ў вадзе і шмат чаго спаткала. Ах, добры пісаў. Пра Гданьск я б таксама не дрэнна напісаў. Паспрабуй. Адначы. Все. С мором повітався. Не герметична пума. Да? Адчуваєш? Ладно, Ліза. Мора чудовно. Блін, гэта файна. Я ось думаю на конт Гданьску, што... Ну, у нас же ж, як лічиться, що білоруси все марить і марить про море, і що ось калі яны до яго доїжджають, то что далей? Растворяются, распушаются у моря, як кава. Але не, бачишь, ось Гданьск нам показал отворотное, что яны наотворот протягивают, заховывать свою белорусскость просто ось уже у одним ритме с мором. Это правда. И ось... Не так ведаю, расслаблено, нават, файно. Не знаю, что и сказать. У меня тут с гэтага боку такие СМРчик, слева ты так приемненько, тихонько размовляешь. И я иду и думаю, ну вось,
Вось оно счастье. Ну, вось некое есть. И мне, ведаешь, хочется, вось, глядачи наши любимые. Это, ну что от вас хавать? Это финал сезона «Будь Беларусь перезагрузка». Мы вас вельми любим, мы вельми любим нашу справу, я вельми люблю мора. И давайте любить один одного и любить Беларусь. А я нагадаю, что с вами были Лиза Ветрова, Микита Белевич. Вы все еще на канале «Годно». Не забывайте подтримливать нас на Patreon. Все обовязково будет судовно, все обовязково будет. Вот, подписывайтесь, тисните подобайки, пишите комментарии, а мы вас вельми любим. До встречи!